Вітаю! Гэта канал пра найноўшую гісторыю Беларусі. Сёння ў нас 2005 год. Цісні падабайку гэтаму відэа, падпісвайся на канал і мы пачынаем. 1 студзеня Міністэрства інфармацыі абвяшчае, усе радыёстанцыі краіны абавязаны запаўняць музычную частку сваіх эфіраў песнямі беларускіх выканаўцаў на 3/4. Але дзе іх узяць, чыноўнікі не паведамляюць. Для праграмных дырэктараў радыёстанцыі гэта як студзённы душ. Нават калі скласці разам усе навінкі беларускай эстрады, уключна з самымі нізкаякаснымі запісамі і беларускага рока, іх усё роўна будзе недастаткова для запаўнення эфіру айчынным прадуктам на 75%. Праблем дадае і той факт, што многія рокеры з мінулага года знаходзяцца ў так званых чорных спісах, і ставіць іх песні ў эфір забаронена. Адзін з чыноўнікаў заяўляе, неабходна, каб у радыёэфіры гучала 30-40 новых беларускіх хітоў на месяц. Лічба аказваецца настолькі нерэалістычна завышанай, што работнікі радыёстанцый не могуць нават пракаментаваць гэтую квоту. На дапамогу прыходзіць інтэрнэт. Замест пошуку новых хітоў, радэйшчыкі цяпер займаюцца вывучэннем біяграфій ужо існуючых зорак. Неўзабаве карэннымі беларускімі артыстамі становяцца Барыс Маісеяў, Діана Арбеніна, Алёна Свірыдава, Юрый Антонаў, Ігар Карнялюк, гурт Би-2 і многія іншыя выканаўцы, якія альбо нарадзіліся на тэрыторыі Беларусі, альбо звязалі з ёй нейкую частку свайго жыцця. Некаторыя станцыі ўжываюць матэматычную хітрасць. Не ў самыя топавыя гадзіны яны круцяць 100% беларускай папсы, каб мець магчымасць потым у прайм-тайм ставіць толькі замежныя хіты. Больш за ўсіх ад закона пра 75% выйграюць гурты Джэй Морс і Без білета, чые песні будуць ставіць у эфір найчасцей. Ніхто з нас не ведае, што б з намі было і з намі, і з, як ты кажаш, без білета, калі б гэтага закону не было. Гэта трэба нейкую альтэрнатыву. Ты вось скажы, ты удзячны гэтаму закону ці не? Я удзячны таму, што у мяне хапала, у мяне і маёй каманды хапала сіл рабіць тое, што мы робім, і верыць тое, што мы робім. І калі б не было гэтага закону, мы б працягвалі гэта рабіць. Як бы у нас склаўся лёс, мы не ведаем. Але ён падштурхнуў вас. Так, напэўна, гэта магло паспрыяць. Так не дрэнна вас так падштурхнуў. Напэўна, гэта было не насуперак нашай кар'еры. Што б з намі было, калі б не было гэтага закону, ну мы ж пачалі сваю творчасць задоўга да яго выйшаў. І не па тое, што о, хлопцы, глядзіце, які закон, давайте музыкай займацца. Не, ну натуральна. Пішыце ў каментах, якія песні вы любілі слухаць па радыё ў 2005. 13 лютага зборная Беларусі па хакеі церпіць самую крыўдную паразу ў гісторыі і ўпершыню не трапляе на алімпійскія гульні. У рызе беларускія хакеісты прымаюць удзел у кваліфікацыі на алімпіяду ў Турын. Адбор для каманды Міхайла Захарова складваецца вельмі удала. Лёс адзінай пуцёўкі вырашаецца ў заключным паядынку супраць зборнай Латвіі. За паядынкам назірае прэзідэнт Латвіі Вайра Вікі Фрэйберга. Практычна ўвесь матч складваецца пад дыктоўку беларусаў, нягледзячы не на самае аб'ектыўнае судзейства. За 4 хвіліны з нечым да канца каманда вядзе ў 2 шайбы. Аднак латвійцы здзяйсняюць немагчымае і ўсяго за 140 секунд забіваюць тройчы. Латвія перамагае Беларусь 5-4. Пасля турніру зборную Беларусі чакана пакіне эпатажны Міхайл Захараў, а яго месца зойме амерыканец Глен Хэнлон. Адметна, што журналісты па выніках года лепшым трэнерам прызнаюць Захарова. Нарэшце на беларускай поп-сцэне з'яўляецца сапраўдны секс. Наш адказ Віагрія – трыо сексуальных дзяўчат з правакацыйнай назвай «Топлес». У 90-е падчас росквіту гірлз-бэндаў Беларусь сціпла прамаўчала. Асобамі нашай поп-сцэны таго часу былі Інна Афанасьева, Ірына Дарафеева і Ядвіга Паплаўская. Прадзюсар Макс Алейнікаў вырашае стварыць першы ў гісторыі беларускага шоу-біза сексуальны гурт, глядзець выступленне якога будзе не менш прыемна, чым яго слухаць. Алейнікаў наўпрост ідзе ў мадэльнае агенцтва «Тамара», дзе адбірае для свайго праекта самых прэзентабельных дзяўчат. Пасля кастынгу на знешнасць ён праводзіць кастынг на голас. Адабраных дзяўчат застаецца 5, трое з іх увойдуць у першы склад гурта «Топлес».
Агулам у гурце возьмуць удзел 15 чалавек. Гурт дэбютуе з песняй «40 по Цельсию», якая адразу перамагае на песні года 2005. Разрежу землю на кусочки, как пиццу, железными рейсами. И уеду отдыхать за границу, где 40 по Цельсию в зиме. Пасля гэтага з гурта сходзіць Анастасія Касянкова, якую ўзяў сабе за жонку самы рангавы футбаліст краіны Александр Глеб. Неўзабаве замуж выходзіць і другая вакалістка. Гэта не засмучае Алейнікава, ён збірае другі склад. Цяпер у топлісе ўжо 4 удзельніцы, і сярод іх Таня з прозвішчам Лукашенка. Рэдкі выпадак, нават не сваячка. Калектыў запісвае свой галоўны хіт «Периферия» і здымае на яго кліп. Папулярнасць песні сягае па-за межы Беларусі. Состояние стресса, никакого прогресса. Уеду. Периферия. Потым з'явіцца трэці склад, чацвёрты. Гурт «Топлес» існуе і дагэтуль. Складана сказаць, які гэта па ліку склад і хто яго удзельніцы. Але паўтарыць поспех «Периферыі» ніводнай іншай іх песні так і не ўдалося. Сябры, вялікі вам дзякуй за тое, што глядзіце мой канал, за тое, што ставіце падабайкі, пішыце каментары. Вы можаце таксама падтрымаць мяне праз платформу Buy Me a Coffee. Кожны ваш донат пойдзе на упрыгожванне гэтага канала і на выпуск новых ролікаў. Дзякуй вам. 25 сакавіка на Кастрычніцкай плошчы Мінска адбудзецца рэвалюцыя і зрынанне рэжыму Лукашэнкі. Пра гэта заяўляе прадпрымальнік Андрэй Клімаў. На пачатку 90-х Клімаў уваходзіць у топ-5 уплывовых бізнесменаў краіны. Ён валодае банкам, газетай і будаўнічай фірмай, якая выконвае дзяржзамовы. У 95-м Клімава абіраюць у Верховны Савет 13-го склікання. Ён не прызнае вынікі рэферэндуму, а таксама разгон парламента і далучаецца да апазіцыі. Клімаў ставіць свой подпіс за імпічмент Лукашэнкі і, у адрозненні ад некаторых былых калег па парламенце, не адклікае яго. Пасля гэтага ў фірмах Клімава пачынаюцца маштабныя праверкі, ён атрымае 6 гадоў калоніі, але выйдзе з турмы датэрмінова. Клімава натхніла аранжавая рэвалюцыя ва ўкраіне, якая адбылася на год раней. Ён лічыць, што ў Беларусі цалкам магчыма паўтарыць нешта падобнае. На заклік Клімава адгукаюцца каля 1500 чалавек. Сілавікі да мітынгу гатовыя загадзя. Вуліцы перагароджаныя, пратэстоўцы аператыўна блакаваныя і разагнаныя. Клімаў трымае 1,5 гады пазбаўлення волі, у 2007-м зноўку будзе заклікаць да зрынання ўлады і атрымае яшчэ адзін турэмны тэрмін. У ізалятары ў яго здарыцца сардэчны прыступ, і толькі пасля гэтага бунтар прыме рашэнне адысці ад палітыкі назаўсёды. Улада прыдумляе новую фармулёўку для апраўдання сваіх дзеянняў па просьбах ветэранаў. Відаць, тыя самыя ветэраны, якія папрасілі перайменаваць станцыю метро ў плошчу Леніна, цяпер просяць Лукашэнку перайменаваць галоўныя менскія праспекты Францыска Скарыны і Машэрава. Адмовіць ён ім, канешне ж, не можа. 7 траўня афіцыйна да гадавіны Дня перамогі праспект Скарыны перайменаваны ў праспект Незалежнасці, а праспект Машэрава ў праспект пераможцаў. Лукашенко бачыць сябе персанажам нумар 1 у гісторыі Беларусі. І Скарына, і Машэраў у гэтым спісе відавочна папулярнейшыя за яго. Таму іх замяняюць на безаблічную незалежнасць і на яшчэ больш безаблічных пераможцаў. У выглядзе кампенсацыі новым праспектам Машэрава называюць аб'яднаныя вуліцы Іерусалімскую, Дрозда і Варвашэні, а ў гонар Скарыны перайменуюць Старабарысаўскі тракт на ўскрайку гораду, а потым усталююць манумент беларускаму першадрукару перад новым будынкам нацыянальнай бібліятэкі. На другое ў беларускай гісторыі Еўрабачання прадстаўляць краіну едзе колішняя міс прыгажосці і экс-салістка верасоў Ліка Ялінская, якая цяпер носіць прозвішча свайго новага мужа, кілбаснага караля Мікалая Агурбаша. Але запомніцца яна не гэтым. Анжеліка Агурбаш спявае абсалютна нічым неадметную песню «Love Me Tonight» і, набраўшы 67 балаў, цалкам прадказальна не праходзіць у фінал конкурсу. Агурбаш прадусуе яе муж, а для яе падрыхтоўкі да Еўрабачання ён наймае Філіпа Кіркорава. Яшчэ да адбору на міжнародны конкурс спявачку крытыкуюць за слабы музычны матэрыял, праблемы з харызмай, адсутнасць яркага тэмбру, а таксама кепскі густ, правінцыйнасць і вульгарнасць.
tonight, and I love you forever. Тым не менш, сама спявачка і яе сцэнічны ўбор трапляюць у топы еўрапейскіх СМІ. Сукенку трансформер для Гурба шые сам Валянцін Юдашкін. Яна ўпрыгожана золатам, самацветамі і брыльянтамі. Падчас выканання песні Гурбаш мяняе вобраз на сцэне ажно 3 разы, ад залацістай мантыі да голага камбінезона. Кошт сукенкі не агучваецца, але параўноўваецца з кватэрай. У кулуарах Еўрабачання жартуюць, што адна толькі сукенка Гурбаш каштуе больш, чым усе разам узятыя ўборы астатніх удзельнікаў конкурсу. Пасля правальнага выступлення стане вядома, што Мікалай Гурбаш уклаў у раскрутку сваёй жонкі на гэтым мерапрыемстве больш чым 5 мільёнаў даляраў. Каментары розняцца ад «можа сабе дазволіць», «недзяржаўныя грошы ўбухаў, а свае» да «лепш бы нармальную спявачку праспансіравалі, ды хаця б нармальную песню купілі». Сама Анжэліка праз гады прызнаецца, што сукенку яна больш ні разу не апранала, і яна вісіць у ейным гардэробе як музейная каштоўнасць. 21 траўня ў Кіеве на конкурсе Еўрабачання з песняй «Nobody Hurt No One» ад Расіі выступае 23-гадовая магіляўчанка Наталя Падольская. Падольская з дзяцінства ўдзельнічае ў песенных конкурсах, займае прызавыя месцы на фестывалях «Славянскі базар» і на скрыжаваннях Еўропы. У 2004-м Наташа намерваецца паехаць на Еўрабачанне ад Беларусі, але не праходзіць адборачны тур. У гэтым жа годзе яна ўдзельнічае ў праекце «Фабрыка зорак 5» і становіцца папулярнай на ўсю Расію. Узімку выходзіць яе дэбютны альбом «Позна», песні для якога піша Віктар Дробыш. У фінале Еўрабачання Падольская набярэ 57 балаў і займе 15-е месца, што ацэніць як асабістае фіяска. Пасля выступлення яна скажа: «У мяне моцна калацілася сэрца, я была ў стане афекту. Калі б у той момант забіла чалавека, мне б гэта дакладна прайшло дарма». Неўзабаве ў Падольскай пачнецца раман з Уладзімірам Прасняковым-малодшым. У 10-м годзе пара возьме шлюб. Пасля пачатку вайны з Украінай сужанцы зоймуць актыўную пракрэмлёўскую пазіцыю і патрапяць у чорныя спісы многіх еўрапейскіх краін. У 2005-м на сцэну вяртаюцца сёстры Берулавы. Цяпер іх трое, і яны ўжо не Монтана, а Мэры Поппінс. У іх першым і адзіным хіце гучыць радок «Я есть твой Бог, меня зовут Любовь». Кар'ера жонкі Сергея Міхалка Алесі Берулавы забуксавала, калі ў 2004-м закончыўся кантракт гурта са студыяй «Саюз». Как я играла на гитаре, не жалея маникюра, как фея танцевала, хихикала, как дура. Монтана выпусціла ўсяго адзін нумарны альбом, а рэаліі шоу-біза вельмі засмуцілі старэйшую сясцёр. Вырашыўшы больш не гуляць у рок, сёстры Берулавы пераключаюцца на сінці-поп і ствараюць трыа Мэры Поппінс, названай так у гонар вядомай казачнай гераіні, куды запрашаюць сваю малодшую сястру Людмілу. У 2005-м на радыёстанцыях гучыць песня «Меня зовут Любовь», якая робіцца хітом, а на музычных каналах ратіруецца кліп, дзе сёстры з'яўляюцца ў выглядзе прыгажунь-аферыстак, якія выконваюць усходнія танцы і пакідаюць мужчын без грошай. Я есть твой Бог, меня зовут Любовь, поверить смог, поверить, что ты вновь. На хвалі папулярнасці гурт спрабуе выступіць у Казамінск, но пустая зала, аўдыторыя дзяўчынкі малодшага сярэдняга школьнага ўзросту, за убойства рэпертуару песня «Меня зовут Любовь» гучыць некалькі разоў за канцэрт. Гурт праіснуе 4 гады, уся іх музычная дзейнасць так ці інакш будуецца вакол адной песні. У выніку ўсё закончыцца вельмі банальна. У 2008-м Міхалок абвесціць пра развод, а дэбютны альбом атрымае назву «До свідання», пасля чаго гурт перастане існаваць. 28 ліпеня адбываецца адна з самых значных падзей у гісторыі беларускага футбола.
Паўабаронца зборнай Беларусі і нямецкага Штутгарта 24гадовы Александр Глеб пераходзіць у адну з наймацнейшых каманд у свеце – лонданскі Арсенал. Кантракт разлічаны на 4 гады. Яго сума складае 15 мільёнаў еўра. У мінулым сезоне Глеб быў прызнаны адным з лепшых гульцоў Бундеслігі, а Штутгарт вырашыў не ўдзельнічаць у латарэі, а перахапіць поспех на месцы. Прадае Глеба ў адзін з самых топавых сусветных клубаў. З навіной пра пераход Глеба ў Арсенал у гісторыі беларускага футбола магла параўнацца хіба што інфармацыя пра пераход Віталя Кутузава ў Мілан. Продажы цішотак з надпісам «Хлеб» б'юць рэкорды не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім СНД. Good position on Ray Hleb. Difficult angle. He's got it in. Alexander Hleb scores for Arsenal. Свой першы матч з Арсенал Глеб згуляе ўжо 14 жніўня і нават будзе названы лепшым гульцом месяца ў камандзе. Аднак неўзабаве атрымае траўму ў гульні за зборную Беларусі і выпадзе са складу на некалькі месяцаў. 17 траўня 2006 года Глеб у складзе Арсенала стане першым беларускім футбалістам, які згуляў у фінале Лігі чэмпіёнаў. Усяго Глеб прабудзе ў Лондане 3 гады, згуляе 89 матчаў і пацэліць у вароты супернікаў 7 разоў. За час выступлення ў Штутгарце і Арсенале Глеб будзе 6 разоў прызнаны лепшым футбалістам Беларусі. У ліпені 2008 года Арсенал аддасць яго іспанскай Барселоне. Сябры, зараз вялікая, проста супер зніжка ў краме Кірмаш на мою кнігу #MBY. Вы літаральна абавязаны яе купіць, каб яна у вас была дома. Гэта прыгажосць. Проста паглядзіце, як яна выглядае. Гэта проста натуральны артэфакт найноўшай гісторыі Беларусі. Спасылка для набыцця ў апісанні да гэтага роліка. Восенню пра свае прэзідэнцкія амбіцыі заяўляе новаабраны лідар беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» і былы рэктар БДУ Александр Казулін. Казулін кіраваў галоўным ВНУ краіны, а на такой пасадзе проста не мог апынуцца чалавек апазіцыйных поглядаў. Казулін часта прыязджаў у Маскву на гульні вышэйшай лігі КВН, дзе выступала каманда БДУ. Яго часта можна было ўбачыць, ён сядзеў на першых шэрагах у зале. Праблемы пачаліся, калі на выбарах 2001 большасць студэнтаў і супрацоўнікаў БДУ прагаласавала супраць Лукашэнкі. Пазней Казулін паведаміць, што такіх было больш за 80%. Універсітэт тады апанаваў шквал праверак, была сфабрыкавана справа аб крадзяжы, падчас якой Казуліна звольнілі з пасады. Справа хутка рассыпалася, аднак Казуліна на пасадзе не аднавілі. У красавіку 2005-го Казулін узначае партыю беларускіх сацыял-дэмакратаў, знамяніўшы на пасадзе Мікалая Статкевіча, які атрымаў 3-гадовы турэмны тэрмін за ўдзел у пратэстах супраць рэферэндуму. Выбарчая кампанія Казуліна пройдзе яскрава. Ён будзе называць Лукашэнку на «ты», пытацца на ўсю краіну «Где деньги, Саша? Верни их народу», называць сябе марпехам і прарывацца да закрытай мерапрыемствы праз агароджу з воклічам «Марпехи не сдаются». Где деньги? Александр, верни народу эти деньги. Откройте дверь, я сказал. Вам пришел кандидат в президенты Республики Беларусь. Откройте двери! Пасля выбараў Казулін будзе адсуджаны на 5,5 гадоў зняволення, абвесіць у турме галадоўку на 53 дні, падчас якой схуднее на 36 кілаграмаў. Праз 2 гады пасля жорсткіх санкцый ЗША і смерці жонкі ён будзе памілаваны указам Лукашэнкі. Казулін у вялікую палітыку больш не вернецца. Цягам 8 дзён у Віцебску адбываюцца 2 тэракты. 14 верасня на аўтобусным прыпынку плошча Свабоды адбываецца выбух, параненыя 2 чалавекі. 22 верасня непадалёк ад месца першага выбуху здараецца другі тэракт, параненыя 50. У абодвух выпадках узарваліся слойкі, якія былі начыненыя жалезнымі гайкамі і балтамі. Первая реакция силовиков – это не терроризм, а хулиганство. Пока о теракте следователи не говорят. Уголовное дело возбуждено по статье «Покушение на убийство, совершенное общественно опасным способом». Взрыв прогремел накануне вечером в 22:15 по местному времени в самом центре Витебска. Бомба взорвалась около уличного кафе. Это очень популярное место, особенно среди молодежи. Сработало самодельное взрывное устройство.
Оно было завуалировано под пивную банку и начинено металлическими предметами, обрезками, гайками, шурупами. Пошукі вінаватых пачынаюць з обшукаў у актывістаў віцебскай апазіцыі. Ніякіх доказаў знойдзена не будзе, затое канфіскуюць літаратуру і нацыянальную сімволіку. Ужо ўвечары наступнага дня КДБ рапартуе аб затрыманні вінаватых. Арыштоўваюць 5, двое з якіх, браты Віталь і Юрый Мурашкі, пад ціскам прызнаюцца ў здзяйсненні выбухаў. Акрамя таго, адказнасць за выбухі бярэ на сябе міфічная беларуская народна-вызвольная армія, пра існаванне і дзейнасць якой нічога не вядома. Армія таксама сцвярджае, што нясе адказнасць за мінаванне чыгуначных пуцей і адміністратыўных будынкаў у Мінску. Адна з самых відавочных версій – армія – праект КДБ, створаны для дыскрэдытацыі апазіцыі і запалохвання насельніцтва перад выбарамі ў наступным годзе. Лукашенко публічна кажа пра 2 ахламонаў, якія меркавалі, што іх не найдут, але потым ва всём сазнались. Справа братоў Мурашкаў рассыпаецца як картачны дом. Доказаў супраць іх няма. Больш за тое, у падазраваных алібі. У момант аднаго з выбухаў яны былі на памінках. Юрый скардзіцца, што яго збівалі на допытах. Пад ціскам Лукашэнкі справа працягваецца. Галоўны сведка супраць братоў апынаецца ў псіхушцы. У красавіку наступнага года, праз паўгады знаходжання ў СІЗА, браты Мурашкі выйдуць на волю. Больш за 10 чалавек будуць затрыманыя па справе аб выбухах у Віцебску, аднак сапраўдных выканаўцаў знайсці так і не змогуць. У 2011 годзе ў рамках справы Кавалёва-Канавалова віну перакладуць на абвінавачаных. На той момант ім было па 19 гадоў. 27 кастрычніка пачынае працу інфармацыйна-аналітычны сайт «Беларускі партызан». Яго стваральнік – непрымірымы крытык Лукашэнкі, журналіст Павел Шарамет, з групай калег, якія па палітычных прычынах былі вымушаны пакінуць Беларусь. Пасля інцыдэнту 97 года і 3 месяцаў праведзеных за кратамі, Шарамет зацята крытыкуе Лукашэнку з экрану расійскага тэлебачання і старонак расійскіх газет. На момант стварэння беларускага партызана ён усё яшчэ працягвае працаваць на першым канале расійскага тэлебачання. Канчаткова ён зыдзе адтуль толькі ў 2008 годзе. Згодна з задумай стваральнікаў, сайт павінен быў стаць прасторай для свабоднага і адкрытага абмену інфармацыяй. Павел Шарамет таксама узгадваецца ў прэсе ў якасці кіраўніка кніжнага выдавецтва «Партызан». Праўнук партызана, унук партызана і сам партызан. Так піша Шарамет пра самога сябе ў сацсетках. Беларускі партызан часта крытыкуюць за адсутнасць аб'ектыўнасці і палітычную жаўцізну, а таксама параўноўваюцца скандальна вядомай хартай 97. У 2010 годзе Шарамета пазбавяць беларускага грамадзянства на падставе наяўнасці ў яго расійскага. Шарамет загіне ў Кіеве ў ліпені 16 года у выніку тэракта і будзе пахаваны на мінскіх паўночных могілках. У лістападзе 21-га тэлеграм-канал, сайт і сацыяльныя сеткі беларускага партызана будуць уключаныя ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, рэдакцыя прыме рашэнне не працягваць дзейнасць і ўсё выдаліць. 2 лістапада Кангрэс дэмакратычных сіл у Мінску называе імя адзінага кандыдата ад апазіцыі для ўдзелу ў бліжэйшых прэзідэнцкіх выбарах. Ім становіцца былы віцэ-мэр Гродна Александр Міленкевіч. На пачатку фаварытам лічыўся старшыня АГП Анатоль Лябедзька, таму лідарства Міленкевіча сталася нечаканасцю для многіх. Досвед удзелу ў выбарчай кампаніі яго ёсць. На мінулых выбарах ён кіраваў штабам Сямёна Домаша. Выбары 2001 прайшлі ў верасні, і апазіцыя мяркуе, што часу на раскрутку новага кандыдата ў іх будзе дастаткова, каля года. Лукашенка, як заўсёды, плюе на правілы і скарачае свой тэрмін ажно на паўгады, абвесціўшы ў снежні, што новыя выбары прайдуць 19 сакавіка. Да выбараў застаецца ўсяго 3 месяцы, а многія выбаршчыкі даведаліся пра існаванне Міленкевіча толькі пару тыдняў таму. Сергей Гайдукевич, які зноў ідзе на выбары ў якасці спойлера, назаве Міленкевіча аўтсайдерам і невядомым кандыдатам, а выбары адзінага кандыдата віртуальным праектам, абранымі тымі, хто рабіў камуніста Гончарыка ў 2001 годзе. А к президентским выборам белорусскому избирателю предлагаются никому неизвестные лица, щедро поддерживаемые зарубежными структурами, но не белорусским народом. На что они рассчитывают?
А сценарий известен с украинских и грузинских событий. Зрэшты, стаць сапраўды адзіным на выбарах у Міленкевіча не атрымаецца. Александр Казулін хоць і выказвае сваю падтрымку, аднак кандыдатуру на карысць Міленкевіча здымаць не будзе. І на выбары пойдуць адразу два апозіцыйныя кандыдаты. А за каго галасавалі вы? Напішыце ў каментах. 26 лістапада на дзіцячым конкурсе Еўрабачання ў Бельгіі з вынікам 149 балаў перамагае 10гадовая ураджэнка Мазыра Ксюша Сітнік з песняй «Мы вместе». Навіна пра перамогу юнай беларускі стане нечаканай удвая. Шмат хто нават не здагадваўся пра існаванне дзіцячага Еўрабачання. На фоне правальных выступаў Беларусі на дарослым Еўрабачанні поспех выглядае проста ашаламляльна. Ксюша імгненна становіцца гераіняй першых старонак газет і інфармацыйных выпускаў, бо галоўнае ў гэтай навіне ўсё ж такі наяўнасць слоў Еўрабачання і перамога Беларусі. Уся краіна шмат разоў глядзіць у тэлеэфіры трыумфальнае выступленне Сітнік. Дзяўчынка з 2 пальмамі на галаве бадзёра танчыць і тонкім дзіцячым голасам спявае на рускай мове песню з моўнымі зваротамі ў духу сацрэалізму. В доме запах хлеба и парного молока, как она прекрасна, милая земля. Мы многое сможем, когда будем вместе, давайте умножим и смех, и улыбки, и песни. Мать Ксении Святлана Стаценко, якая прадусавала выступ дачкі, атрымае ад дзяржавы ў знак удзячнасці звання заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь. У наступным годзе Ксюша выпусціць свой сольны альбом, а потым некалькі гадоў будзе весці дзіцячую перадачу на тэлебачанні. Поспехі Беларусі на дзіцячым Еўрабачанні зробяцца пастаяннымі. У наступным годзе Андрэй Кунец зойме 2-е месца, а праз год Алексей Жыгалковіч паўторыць поспех Сітнік і здабудзе для Беларусі 2-ю перамогу на гэтым конкурсе. Гэта быў 2005 год. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, вы можете паставіць ему падабайку, напісаць каментар, падпісацца на мой канал, заданаціць на Buy Me Coffee ці набыць папяровую версію маёй кнігі. Наступны год 2006. Да сустрэчы, сябры!